лютага свята ахвяравання Господу. Сёння, шановныя сябры, мы знаходзімся з вами у Варшаве. І ведаеце, не выпадкова я абраў гэтае месца, гэтую плошчу, бо ў Варшаве шмат цікавых месцаў. І тым не менш, я дазволіў вам запрасіць да помніка кардынала Стэфана Вышынскага. Калі звярнуцца зноў ж такі да свята ахвяравання Господа, хацелася б прыгадаць тыя словы, якія нам гаворыць Святое Пісанне, прыадсланяючы таямніцу гэтай урачыстасці. А менавіта Евангелие паводле святого Лукі гаворыць такія словы: калі мінулі дні іх ачышчэння паводле закону Маісея, бацькі Езуса прынеслі яго ў Єрусалім, каб прадставіць перад панам, як напісана ў законе пана, што кожнае першароднае дзіця мужчынскага полу павінна быць прысвечана Господу. Сапраўды, мы тут не адны, тут шмат людзей. А вяртаючыся да гэтай думкі, Слова Божае кажа аб тым, што Христос дзеля гэтага прыходзіць, каб стаць, між іншым, ахвярай, якая будзе яднаць чалавецтва з нябесным Айцом. І вось таксама пра гэтую ахвяру дасканалую будзе таксама казаць і прарок Малахія. Таксама ён, будучы адным з апошніх прарокаў старога запавету, а адным з малых прарокаў старога запавету, ён звяртае ўвагу на тую праблему, якая ёсць у народзе ізраільскім, а менавіта праблема такая, што не было тых, хто мог бы належным чынам гэтую ахвяру складаць. Праблема была святароў і праблема таксама недасканалай ахвяры. Вось. Але прарок Малахія, ён кажа аб тым, што прыйдзе іншы час, бо прыйдзе анёл Божы, і вось гэты анёл Божы зробіць сваю справу. І зараз знаходжу тэкст. І сядзе, як плавільшчык, як той, хто ачышчае серабро і ачысціць сыноў Левія, і пераплавіць іх, як золата і серабро, і яны будуць прыносіць Господу ахвяру ў справядлівасці. Інакш кажучы, прарок Малахія гаворыць аб тым, што гэтая праблема будзе вырашана, і будзе вырашаная праблема святароў, і будзе вырашаная праблема ахвяры. І вось гэтую праблему вырашае Христос, Божы Сын, бо ён становіцца адным сапраўдным святаром, які складае дасканалую ахвяру, і ён становіцца таксама той жа дасканалай ахвярай. Інакш кажучы, мы жывём ужо ў тым часе, калі прароцтва Малахіі здзейсніліся. Вось. І зараз пастаіць пытанне: дык а што сёння? Ці гэтая ахвяра, якая некалі была прынесеная Христом, ці яна падабаецца сёння Богу, і ці гэтая ахвяра дае плён? Ну, ахвяра, безумоўна, дасканалая, яна падабаецца. Праблема толькі можа быць часам у святарах. Святары ўвесь час маюць пэўны недахоп. І так, як некалі была праблема з сынамі Левія, якія былі і святарамі, і служыцелямі у святыні Іерусалімскай, то таксама і сёння ёсць праблема з тымі, хто служыць на карысць касцёла, хто павінен быў бы служыць на карысць касцёла, і хто павінен быў бы выконваць гэтую місію, пашыраць культ ахвяры. Бо ахвяра, яна добрая, ахвяра, яна дзейсная, але каб ахвяры прыносіла свой плён, то таксама дзеля гэтага павінны пастарацца святары, яны павінны клапаціцца пра свядомасць успрыняцця гэтай ахвяры. І вось ведаеце, вельмі прыемна сёння прамаўляць да вас, таму што магу прадставіць сёння той прыклад таго святара, які быў святаром вельмі добрым. Гэта і ёсць вось гэты чалавек, кардынал Стэфан Вышынскі. Гэта кардынал,
тысячагоддзя, так яго называюць палякі. Ён быў прымасам Польшчы, пачынаючы з 1948 года па 1951 год. Па 1981 год. 33 гады быў прымасам Польшчы, узначальваў касцёл каталіцкі ў Польшы ў той час, калі тут быў камуністычны рэжым. Ну і ён быў тым, хто быў здольны супрацьставіцца камуністычнаму рэжыму і ў той непросты час прапаведаваць слова Божае. І між іншым, ён тады таксама сказаў гэтыя славутыя словы «non possumus». Гэтыя словы прагучалі 8 мая 1953 года. Гэтыя словы былі напісаныя ў мемарандуме, які ён, будучы лідарам касцёла каталіцкага, скіраваў сваё пасланне кіраўніку тагачаснай Польшчы і тым самым адмовіўся супрацоўнічаць з камуністычным рэжымам і выконваць ягоную паслугу. Гэтыя словы «non possumus» не былі тымі словамі, якія ўпершыню прамовіў кардынал Стэфан Вышынскі. Гэтыя словы мы ўжо знаходзім у святым пісанні, бо тады, калі апостол Пётр і апостол Ян былі на судзе перад Синедрыёнам за прапаведаванне Божага слова, тады таксама гэтыя словы прагучалі з вуснаў апостола Петра, і ён сказаў так: «Non enim possumus quae vidimus et audivimus non loquie». Гэтыя словы ў дзеяннях апостольскіх, яны перакладаюцца на нашу мову, што мы не можам прамаўчаць аб тым, што мы бачылі і што мы чулі. Святары сапраўдныя не могуць маўчаць тады, калі трэба прапаведаваць. І вось такім святаром быў кардынал Стэфан Вышынскі. Такіх святароў ёсць таксама шмат, і у кожнай краіне яны маюцца. Дзякуй Богу, што магу яшчэ прыгадаць сёння яшчэ адзін вельмі добры прыклад святара. Гэта ксяндза Александра Хаміцкага, які родам быў з Брэста, працаваў у 20 стагоддзі, у 50-е, 60-е гады на Валыні. Ягоную гісторыю я ведаю дзякуючы таму, што зноў ж такі Уладзіслаў Ахроменка, які ў свой час працаваў у архівах КГБ ва Украіне. Ён знайшоў матэрыял пра гэтага святара і захапіўся гэтым святаром акурат тым, што да яго было прадстаўлена ў свой час, уяўляеце, 19 агентаў, сярод іх былі таксама і святары каталіцкія, якія спрабавалі схіліць гэтага святара на супрацоўніцтва з бязбожнай уладай, а ён не паддаўся. Ён таксама быў свядомы, што у жыцці кожнага хрысціяніна ёсць такі момант, калі трэба сказаць «non possumus», не можам больш супрацоўнічаць з той уладай, якая не выконвае сваёй місіі, якая не клапоціцца пра народ, якая не хоча жыць па закону, якая пагразла ў хлусні, таксама у вялікім падмане. Мы не можам. І вось гэтую функцыю мае таксама кожны святар, мае кожная царква у кожнай краіне. Шаноўныя сябры, вось гэта свята ахвяравання Господа звяртае нашу увагу на тое, што ахвяра дасканалая ў нашым жыцці ёсць, гэта ёсць Христос. Але ўвесь час ёсць недахоп тых святароў, якія б належным чынам выконвалі сваё заданне. А таму давайте просто молиться за наше духавенства, за наших святароў, за наших біскупаў і малітвай падтрымоўваць іх, каб яны былі сапраўднымі святарамі, каб яны былі сумленнем для касцёла, сумленнем для народа, каб Бог благословіў усіх нас. Шановные сябры, калі вы былі ў стане праслухаць до конца, не забудьтеся таксама поставіць падабайку, подпісацца на канал. Вялікі дзякуй за увагу, прывітанне вам з Варшавы, да новых спатканняў.